Веды в сучасным свеце. У інфармацыйнай цывілізацыі стане вызначальным. Яго першапачатковае значэнне раздзел узноўлення. Бо што такое артэль? Адлюстраванне рэчаіснасці чалавека. Палессе. Гісторыка-этнаграфічны рэгіён Беларусі, а таксама буйнейшая з еўрапейскіх балотных тэрыторый. Беларускае Палессе займае плошчу больш за 6 мільёнаў гектар і значна пераўзыходзіць такія краіны, як Данія ці Нідерланда. Палессе уключае ў сябе землі 52 раёнаў і займае амаль 30% плошчы ўсёй краіны. У гэтым рэгіёне самае працяглае і цёплае лета ў параўнанні з астатняй тэрыторыяй Беларусі, а таксама найбольш кароткая і мяккая зіма. Галоўная адметная рыса Палесся – гэта балота. Яно значна паўплывала на культуру і гісторыю рэгіёна. На Беларусь часта нападалі суседзі, але захопнікі амаль ніколі не прыходзілі на Палессе. Балота перашкаджала руху войскаў, таму пад удар траплялі толькі буйныя гарады, што мелі добрыя пад'язныя дарогі, а вось многія палескія вёсачкі за 1000 год свайго існавання так ніколі і не пабачылі ані мангола-татар, ані немцаў. Балота як бы адгарадзіла жыхароў Палесся ад астатняга свету. З-за гэтай натуральнай ізаляцыі у Палесе захаваліся амаль нязменнымі традыцыі і звычаі далёкай даўніны. Таму яшчэ пачынаючы з 19 стагоддзя у Палесе імкнуцца фалькларысты і этнографы. Балота, якое з'яўлялася абаронай ад захопнікаў і кансерватарам для культуры, пры гэтым вельмі перашкаджала земляробству. Упершыню меліярацыя, спроба асушыць багну, была праведзена на Палесе яшчэ ў 16 стагоддзі. Каралева Бонна Сфорца, якой належала Піншчына, пачала пракладаць каналы на Палессе. У наступны раз сур'ёзна ўзяліся за меліярацыю гэтых мясцін толькі праз 150 год. Матэўш Бутрымовіч асвоіў лапацінскія і хлябаўскія балота. Асноўныя ж меліяратыўныя работы былі праведзеныя ў 60-80-е гады 20-го стагоддзя. На сённяшні час асушана больш за 1,5 мільёны гектараў палескай зямлі. Аднак падчас меліярацыі былі дапушчаны памылкі ў разліках, якія прывялі да перасушвання пэўных тэрыторый і абмялення рэк. Папараць кветка. Міфічная кветка, што існавала ў фантазіі беларусаў. Паводле народных уяўленняў, чалавек, які здабыў кветку папараці, набываў незвычайныя якасці. Ён разумеў мову жывёл і раслін. Яму адкрываліся месцы захаваных скарбаў і розныя іншыя таямніцы. Кветка папаратніку з'яўлялася толькі аднойчы за год, у купальскую ноч. Той, хто выпраўляўся яе шукаць, павінен быў распрануцца і зняць абутак. Знайшоўшы ж кветку, трэба было пакласці яе на разрэзаную далоню, адтуль аніякі нячысцік яе не дастане. Гэта было даволі проста, бо аб лісце папаратніку можна парэзацца да крыві, нават не хочучы гэтага. Пасля таго, як чалавек схаваў папараць кветку ў руцэ, ён павінен быў вяртацца дадому, ні разу не азірнуўшыся назад, хоць нячыстая сіла будзе страшыць, выць і клікаць. Акрамя таго, згодна беларускай міфалогіі, кветку папаратніку можна было атрымаць і іншым спосабам. Яе мог падарыць так званы купальскі дзядок. Гэта добры дух, які збірае купальскія кветкі. Пры сустрэчы з ім трэба было рассцяліць абрус, і купальскі дзядок кідаў на яго адну з сваіх кветак. Беларускія этнографы лічаць, што падставай для міфа аб папараць кветцы паслужыла свядчэнне спораў некаторых відаў папаратніку, напрыклад, каралеўскага. Гэта расліна захавалася ў Белавежскай пушчы і зараз занесеная ў Чырвоную кнігу Беларусі.